Прывітанне! Вы слухаеце інтэрнэтную эвангельска-хрысціянскую перадачу «Добрая вестка» на беларускай мове. Паважаныя слухачы, мы жывём з аднаго боку у цікавы час, але з другога таксама ў небяспечны час. Ужо не раз мы чулі пра пагрозу, што трэцяя сусветная вайна можа ўзнікнуць, і мы баімся, што так можа і здарыцца. Што рабіць і да чаго імкнуцца, каб пазбегнуць небяспекі? Біблія адкрывае нам, у чым нашая бяда і слабасці. І пачынаючы з гэтага выпуску праграмы «Добрая вестка», я намерваюся абмяркоўваць гэтае слушнае пытанне. Давайце перагледзім тое, што гаворыцца ў Бібліі пра нашу чалавечую дылему і як яе можна вырашыць. Абмеркаваць гэтае пытанне пры адным выпуску праграмы проста немагчыма. Таму я намерваюся прадоўжваць дадзеную тэму на працягу некалькіх выпускаў. Сёння ж мы закранём біблійнае паведамленне пра першых Богам створаных людзей Адама і Еву. Яны, як і мы ўсе іхнія нашчадкі, праявілі і праяўляем асаблівыя рысы і здольнасці, якімі Бог іх і нас надарыў. Адама і Еву Бог пасяліў у дасканалым месцы і асяроддзі, што называлася Эдэмскім садам. Пачнём з гэтага ў сённяшнім выпуску, але перш за ўсё праслухаем духоўную песню. Каля мікрафона Юрый Рапецкі. Запрашаю на далейшае слуханне.
навіки слава. Бачу Бога кожний день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, співаєш, що ти мені даєш, коштовний хліба. Всюди ти, наш безконций Творця Бог, наш небесний Батько Бог, ти незмінний у любові, милосердний, ти святий, на небі і на землі, добрословенний. Всюди ти, Бог святий, слава тобі, навіки слава. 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 Людзі ўсюды згодныя з тым, што жыццё чалавечае, хоць і дае нам прыемныя моманты, ўсё-такі даволі сумнае. Мы ўсе перажываем цяжкія і турботныя часы і не раз пытаемся, чаму трэба пераносіць столькі непрыемнасцяў? Чаму ў свеце людзі пакутуюць, тым часам, калі б жыццё для іх магло быць лепшым? Чаму ўлады адной краіны прымаюць рашэнне ваяваць супроць суседняй і лічаць гэта неабходным і справядлівым, калі яно ў большасці выпадкаў не так? Мы ўсе адчуваем, што з чалавецтвам нешта пайшло не так. Не ўсё з намі ў парадку. Штосьці адбылося з чалавечым родам і павяло яго не па шляху поўнага дабрабыту і шчасця, чаго мы ўсе рупліва прагнем і да чаго імкнёмся. Што ж менавіта пайшло не так? Чым усё гэта растлумачыць? Многія хрысціяне перакананыя, што існуе толькі адна аўтарытэтная крыніца, якая дае праўдзівыя адказы на такія пытанні. Гэтай крыніцай з'яўляецца Біблія. Паслядоўнікі Ісуса Хрыста лічаць, што ў Бібліі перадаюцца словы і думкі Бога-творцы для ўсяго чалавецтва. Карацей, Біблія ёсць Слова Божае для кожнага чалавека. Паважаны слухачу, можа, асабіста для цябе Біблія не мае такога значэння, але я хацеў бы падахвоціць цябе, звярнуць увагу на яе тлумачэнні пра цяперашні стан чалавецтва з Божага пункту гледжання і на яе адказы, як паправіць адмоўныя з'явы ў нашым родзе. Пазнаёміўшыся з біблійным поглядам, ты зможаш ацаніць яго ды прыйсці да сваёй высновы аб ягонай праўдзівасці або памылковасці. На першых старонках Бібліі мы знаёмімся з грунтоўнымі прычынамі нашага няшчаснага стану. Але перш чым назваць прычыны, спынімся на тэме з'яўлення чалавека на зямлі. У наш час сталася модным лічыць, што чалавек паявіўся на зямлі ў выніку эвалюцыйнага працэсу,
Але Біблія ясна пярэчыць такому тэзісу і абвяшчае, што першыя людзі з'явіліся на свеце дзякуючы Богу Творцу, які стварыў і пасяліў іх у найпрыгажэйшым месцы. Пра стварэнне чалавека пішацца ў першай кнізе Бібліі «Быццё» гэтак. «І сказаў Бог, створым чалавека паводле вобраза нашага, паводле падабенства нашага, і хай уладараць яны над рыбамі марскімі, і над птушкамі небеснымі, і над быдлам, і над усёю зямлёю, і над усімі гадамі, што поўзаюць па зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле вобразу свайго, паводле вобразу Божага стварыў яго, мужчыну і жанчыну, стварыў іх». Гэтыя ж біблійныя словы раскрываюць, адкуль узяліся асноўныя рысы, якасці і здольнасці чалавека. Калі чытаеш біблійнае апісанне новастворных людзей, дык відаць, што яны былі паселены ў дасканалай, нічым не сапсаванай мясцовасці. «Пасадзіў Господ Бог рай у Эдэме на ўсходзе і змясціў там чалавека, якога стварыў», мы чытаем. Божая маральная чысціня і дасканаласць адлюстраваліся ў першапачатковым несапсаваным стане першай шлюбнай пары. Пішацца. «Былі абое голыя, Адам і жонка ягоная, і не сароміліся». Галізна была нармальным, безгрэшным станам. Далей сказана, што Бог рашыў стварыць першых людзей паводле свайго вобразу і падабенства, што азначае, чалавек хоць у некаторых здольнасцях стаўся падобным да Бога Творцы. Ён у рысах і здольнасцях адлюстраваў вобраз Бога. У якіх менавіта? У наступных. Па-першае, чалавек нясе і выяўляе Божы вобраз разважання. Кожны чалавек думае сам для сябе. Ён выбірае, узважвае, вырашае розныя пытанні і прымае асаблівыя крокі, карыстаючыся сваім Богам дадзеным розумам, з дапамогай якога ён ацэньвае жыццёвыя сітуацыі і прыходзіць да самых выгодных яму рашэнняў і дзеяў. Такая здольнасць дорыцца Богам кожнаму чалавеку, хоць у кожнай асобы яна праяўляецца па-свойму адметна. Па-другое, чалавек нясе і выяўляе маральны вобраз Бога. Мы ўсе жывём з адчуваннем правільнага і няправільнага і вызначаем сабе, што можна або нельга рабіць. Гэта праўда, што людзі часамі не пагаджаюцца паміж сабою ў ацэнцы таго, што правільнае, а што неправільнае, але мы ўсе супольна фармуем і фармулюем свае асноўныя маральныя прынцыпы, жывём паводле іх і патрабуем падобнага ад іншых людзей, з якімі падтрымліваем стасункі. Адкуль ідуць маральныя пачуцці і прынцыпы? Біблія адказвае, ад Бога-творцы, які ўклаў у нашу душу сэнс маральных паводзінаў і прыстойнасці. Мы прытрымліваемся адмысловых маральных прынцыпаў у стасунках з іншымі людзьмі, бо Бог уклаў у нас асэнсаванне, што ёсць дабро, а што зло. Па-трэцяе, у сувязі з вышэй сказаным, кожны чалавек карыстаецца здольнасцю выбіраць адно ці другое. У большасці выпадкаў ён разважвае і выбірае той шлях, які яму здаецца найлепшым і самым правільным. Мы штодня рашаем, што, як і калі нам трэба нешта рабіць. Адкуль мы атрымалі такую здольнасць? Згодна біблійнаму вучэнню, ад нашага Творцы. Па-чацвёртае, мы нясём і выяўляем Божы вобраз у тым, што падтрымліваем адносіны з іншымі людзьмі. Гэта ж мы заўважаем у Богу. Бо ў Бібліі Бог-творца прадстаўлены ў множным ліку. Вось мы ўжо прачыталі словы Бога. Створым чалавека паводле вобразу нашага, паводле падабенства нашага. Чаму тут ужываюцца словы «створым» і «нашага»? Таму, што Бог, хоць ён адзіны, але таксама існуе ў трох асобах.
Біблія адкрывае нам Бога ў трыадзінстве Бога Айца, Бога Сына і Бога Духа Святога. Паміж імі заўсёды існавала цесная сувязь. Цікава і значна тут жа адзначыць, што мы, людзі, таксама маем і карыстаемся здольнасцю развіваць і падтрымліваць цесныя адносіны з іншымі людзьмі. Хрысціяне вераць, што паміж адметнымі асобамі Бога заўсёды трывала цесная сувязь, поўная любоў адзін да аднаго і згода. Гэта сведчыць аб тым, што адзіны Бог у трох асобах надзяліў кожнага чалавека тою самаю здольнасцю развіваць і падтрымліваць цесныя стасункі так з Богам, але таксама з людзьмі. Пятая здольнасць, характэрная для Бога-творцы, якая выяўляецца і паказваецца ў чалавеку, вынікае з Божага наказу людзям уладарыць над усім жывёльным раслінным светам і над усёю зямлёю, адным словам, над Божым тварэннем. Гэта важна з тае прычыны, што з усяго Богом створанага чалавек займае найвышэйшае становішча, і Бог даручае ўладарыць над тварэннем разважліва, мудра і з поўнай адказнасцю. Калі людзі абачліва і разумна карыстаюцца шчадротамі прыроды згодна з Божай воляй, то яны, як правіла, жывуць шчасліва і адно аднаму не шкодзяць. А калі Бога-творцы людзі не слухаюцца, дык у іхняе жыццё ўваходзяць усялякія бедствы і гора. Эдэмскі сад, дзе Бог пасяліў першых людзей, Адама і Еву, быў дасканалым светам з вялікім патэнцыялам жыццёвага шчасця. А менавіта такога патэнцыялу мы ўсе сабе жадаем і да яго імкнёмся. Спачатку Адам і Ева жылі ў блізкай лучнасці з Богам. Колькі часу гэта доўжылася, ніхто не ведае, бо ў Бібліі гэты тэрмін не акрэслены. Аднак прыйшоў дзень, калі нешта благое і няшчаснае здарылася паміж Богам і першымі людзьмі. Цесная сувязь паміж імі раптам спынілася. Адам і Ева пачалі Бога баяцца, хавацца ад яго замест того, каб з нецярпеннем чакаць сустрэчы з ім. Яны пераступілі Божы загад, што ў Бібліі лічыцца грахом. У хрысціянскіх колах мы называем гэтую падзею ў жыцці першых людзей грэхападзеннем. Калі Адам і Ева зграшылі, і лучнасць паміж імі і Богам спынілася. Змяніліся адносіны паміж Богам і імі. Гэта адно. Але таксама разарваная сувязь працягвалася трываць паміж Богам і нашчадкамі Адама і Евы. У выніку першага акта непаслушэнства Богу шмат чаго іншага перамянілася і пагоршылася для ўсяго чалавецтва. Што ж здарылася? Мы чытаем, што Бог паставіў дрэва спазнання дабра і зла ў сярэдзіне эдэмскага саду і загадаў Адаму і Еве не браць пладоў сяго. Мы чытаем. І наказаў Господ Бог чалавеку, кажучы: «З кожнага дрэва ў садзе ты будзеш есці, а з дрэва спазнання дабра і зла не еш з яго, бо ў дзень, калі ты пакаштуеш з яго, смерцю памрэш». Цікава, чаму Бог паставіў такое дрэва ў садзе? Дзеля якой мэты, калі ён, напэўна, загадзя ведаў, да чаго яно прывядзе чалавека? Адказ мы знаходзім у тым, што Бог гэтакім чынам даў першым людзям магчымасць карыстацца сапраўдным свабодным выбарам. Адам і Ева не былі робатамі, якія неабдумана выконвалі волю Творцы. Яны маглі думаць і рашаць, што рабіць або чаго не рабіць. Чаму такая здольнасць была патрэбная Адаму і Еве? Таму, што пашана і любоў да Творцы даказваецца тым, што чалавек слухаецца яго добраахвотна. Без свабоднага выбару любому чалавеку немагчыма было б даказваць сваю пашану і любоў да Бога. Дзеля гэта Бог змясціў дрэва спазнання дабра і зла ў сярэдзіне саду, і першыя людзі маглі або слухацца яго,
або не слухацца яго. Біблія далей паведамляе, што перад грэхападзеннем чалавека зло ўжо ўвайшло ў эдэнскі сад і перш за ўсё прыйшло да Евы праз змея. Гэта быў зламыснік, шатан, які з'явіўся Еве ў выглядзе змея. Ён пераканаў яе, што яна не памрэ, калі пакаштуе забаронены плод. Вынік шатанскага спакушэння Евы апісваецца гэтакімі словамі. І убачыла жанчына, што дрэва добрае для ежы, і што яно прыемнае вачамі, панаднае, бо дае веду. І ўзяла пладоў з яго і ела, і дала таксама мужу свайму, і ён еў. І адамкнуліся вочы ў іх абаіх, і ўведалі яны, што яны голыя, і шылі фігавыя лісты і зрабілі сабе перапаяскі. Парушыўшы загад творцы, першая шлюбная пара пачала адчуваць сорам перад Богам за сваёй галізны, пра што раней не думалі і чаго не ведалі. Яны зразумелі, што зрабілі надта сур'ёзную памылку, але было ўжо запозна выправіць яе. За непаслушэнства Бог паведаміў Еве, што яна будзе раджаць дзяцей з болямі і што ейная цяга будзе да мужа, а ён будзе ўладарыць над ёю. Адаму Бог вымавіў, што яму давядзецца цяжка працаваць і ўрабляць зямлю, каб з яе карміцца. Адам і Ева былі выгнаныя з эдэнскага саду, і іхняе жыццё моцна ўскладнілася. Ім выпалі вялікія цярпенні, якіх яны дагэтуль не ведалі. Парушыўшы Божы загад, яны адразу фізічна не памерлі, але ў іншым сэнсе смерць спазналі. У чым менавіта? На жаль, наш час абмежаваны, бо я стараюся закончыць перадачу за 30 хвілін, таму запрашаю праслухаць наступны выпуск праграмы «Добрая вестка» праз месяц, калі намерваюся далей абмяркоўваць біблійны адказ на чалавечую дылему. Калі не зможаце праз месяц пачуць наступны выпуск, то, як вядома, кожны выпуск праграмы застаецца на Ютубе для пазнейшага слухання. Пакуль што спыніўся толькі што дагэтуль мною выказаным. Давайте праслухаем песню. Нам сына даў, як Божы дар, нарадзіўся цар, каб апраўдаць наш грэх і боль забраць. Ён збавіцель нам, яму хвала. Бог, як абяцаў, нам сына даў, як Божы дар, нарадзіўся цар, каб апраўдаць наш грэх і боль забраць. Ён збавіцель нам, яму хвала. Бог спусціўся з нябёсаў, любоў з'явіць. Хто б яшчэ мог так моцна нас полюбіць? Ён прыйшоў, каб пазбавіць зямлю ад зла. Богу вся хвала. Бог прыйшоў з нябёс, сваё святло для нас прынёс. Сына Бог паслаў, каб збавіць нас, Ісус жыццё аддаў. Божае ягня, Ён уваскрос. Бог спусціўся з нябёсаў, любоў з'явіць. Хто б яшчэ мог так моцна нас полюбіць? Ён прыйшоў, каб пазбавіць зямлю
же мог так моцна нас полюбить? Ён пришел, каб позбавить землю от зла. Богу аллилуйя, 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 царю. Паважаныя слухачы, шчыра дзякую за праслуханне. Дазвольце мне перад развітаннем дадаць наступнае. У першай кнізе Бібліі, у быцці, сказана, што Господ Бог стварыў чалавека з пылу зямнога і ўдухнуў у твар ягоны дыханне жыцця. У выніку чаго чалавек стаўся жывучай істотай. Яго Господ пасадзіў у раі, што называўся Эдэмскім садам. Сказано далей, што Господ выгадаў з зямлі цэлы шэраг дрэваў, якія былі прыемныя для выгляду і карысныя са сваімі пладамі для ежы. Але Бог таксама выгадаў у цэнтры сада дрэва спазнання дабра і зла і сказаў Адаму і Еве, што ім дазволена браць плады з любога дрэва ў садзе, з адным выключэннем. Менавіта нельга было браць з дрэва спазнання дабра і зла. Адам і Ева, як вядома, парушылі гэты загад і за гэта перажылі цяжкія вынікі, што і адчуваецца ўсімі намі, іхнімі нашчадкамі. У наступным выпуску мы ж перагледзім тую ж падзею і пазнаёмімся з яе ўплывам на кожнага з нас. Спадзяюся, што вы праслухаеце. Шчыра дзякую за ўвагу, зычу вам і вашым добрага здароўя, всякіх поспехаў у намерах і гасподняга добраславення. Вы толькі што праслухалі інтэрнэтную праграму «Добрая вестка». Вашым вядоўцам быў Юрый Рапецкі. До новай сустрэчы, сябры!